Класік беларускай літаратуры Максім Богданович збольшага жыў у далечыні ад радзімы. Пасля смерці маці будучы паэт разам з сям'ёй пераехаў у Ніжні Новгарад, куды яго бацьку перавялі па службе ў Ніжгародскае аддзяленне сялянскага пазямельнага банка. Гэту установу можна пабачыць на адным з фотаздымкаў. Вельмі цікавым фотаздымкам з'яўляецца шлюбнае фота. Гэта вяселле другое для Адама Богдановича. На ім прадстаўлены як бацька Максіма, так яго мачыха, зусім малодзенькая дзяўчына Александра Волжана, так і яго сваякі. Якраз гэтым шлюбам сям'я Богдановича параднілася з сям'ёй Пешкава, знакамітага рускага пісьменніка. У экспазіцыі выставы прадстаўлены 40 работ з фондаў рускага музея фатаграфіі. Яны аднаўляюць вобраз Ніжняга Новгарада мяжы 19-20 стагоддзяў. Можна ўбачыць шырокія абшары Волгі, цудоўныя віды горада і знакаміты ніжгародскі кірмаш. Гімназію, дзе вучыўся Максім Богданович, партрэты гімназістаў. Аўтары работ знакамітыя фатографы Максім Дмітрыеў, Андрэй Карэлін і не толькі. Акрамя копій, якія прадставілі нашы калегі з расійскага музея, у вітрынках прадстаўлены арыгінальныя фотаздымкі, якія зроблены ў Ніжнім Новгарадзе ў майстэрні знакамітага фотамастака Максіма Дмітрыева. Гэта адзін з самых вядомых дарэвалюцыйных расійскіх фотографаў, які фатаграфаваў у тым ліку членаў сям'і Максіма Богдановича. На жаль, мы не маем уласна фотаздымкаў Максіма Богдановича, гэтага аўтара, але знаходзімся ў актыўным пошуку і вельмі спадзяемся, што калі-небудзь на яго патрапім. Наведаць выставу ў літаратурным музеі Максіма Богдановича можна да 30 чэрвеня.